Вітаю вас, гэта пара 9 мая, дзень победы, парад у Москве, сакральная для іх дата, прыемны момант для Лукашэнкі перад вялікімі непрыемнасцямі. Вы бачылі, магчыма, карцінку, чырвоная плошча, маршыруюць лукашэнкаўскія вайскоўцы, бацька задаволены, все гэта знята з перспектывы сабора Васіля Блажэннага, там адзін з купалоў у колерах лукашэнкаўская сцяга. Але гэты момант радасці ўсяго толькі кароткі эпізод, таму што наперадзе вялікія праблемы для Лукашэнкі, магчыма, вельмі сур'ёзны пералом. Лукашенко гэта прадбачыць, ён пра гэта ведае. І вось чаму без дай прычыны ён гаворыць наступныя словы. Как вам и обещал, фактически новое поколение приведено к власти. Ну, я немножко задержался, но потерпите, должны же быть и опытные люди. Ну, молодежь пришла. Ну, как молодежь? Новое поколение, следующее поколение. 50 и больше, она уже не такая молодежь. Люди, которые любят свою страну, которые хотят сохранить свою страну. Ну, уже даже не столько для себя, не столько для себя, сколько для детей. Ну, и мы же еще хотим пожить. Поэтому тихо, спокойно, чу-чу-чу, беспилотники не летают. А если летают, по ошибке к нам залетают. Война идет рядом. Ну што гэта за такія запасажы ад Лукашэнкі? Вы мяне пацярпіце, на падыходзе маладая змена, вось ужо, зусім юная, 50гадовая, значыцца, транзіт будзе, змены, перамены. Я разумею, калі б ён гэта казаў у сваім стылі за паўгода да выбараў так званых. А тут жа ж так званыя выбары нядаўна прайшлі. Навошта ён гаворыць? Ну гэтаму ёсць мэта. А Лукашенко ведае, спрачувае, прадказвае для сябе, што будзе адбывацца, і паступова рыхтуе грамадскую думку. І ў гэтым відэа я хачу сказаць, а што можа адбывацца, так? І да чаго рыхтуецца Лукашенко. Увогуле для Беларусі ёсць два базавыя сцэнары, яны досыць процілеглыя, адзін з іх дакладна сыграе. Хачу пагутарыць пра гэтай сцэнары. Ну і раз круглая дата, 9 траўня, давайце пра другую сусветную, пра вялікую айчынную. Некалькі базавых рэчаў, таму што кругом прапаганда. Людзям вешаюць локшыну на вушы. І нават адукаваныя людзі не ведаюць базавых фактаў пра другую сусветную, калі ў Беларусі пачалася вайна, напрыклад. Путин на параде заладзіў свою мантру. Так, ён абяцае никогда не согласиться с попытками оболгать победителей. Вольфович, ягоны пратэжэ у Беларусі, пракрамлёўскі генерал, таксама, в прынцыпе, тое ж самае гаворыць: не дадзім нікаму перепісаць сваю історыю, сцерэць нашу памяць, як быццам, Вольфович, яна ў цябе ёсць нейкая памяць. Гісторыю, якую вы ўжо перапісалі для сваіх палітычных мэтаў, вось баяцца, каб, не дай Бог, ніхто не стаў проста раскрываць факты, якія яшчэ нядаўна мы ў школе на уроках гісторыі вывучалі. Што тут важна сказаць? Ну, канешне, вайна, як хочаце, вялікая айчынная, другая сусветная, для нас падзея важная. Важна пра гэта ўспамінаць. Ну, слухайце, сусветная вайна, Беларусь у эпіцэнтры. Тыя лічбы, якія называюць, што Беларусь страціла кожнага трэцяга. Я думаю, што гэтыя лічбы блізкія да праўды. Ну, страціла не толькі такім чынам, што вось забілі ў баях, ці там падчас бамбёжак, што загінулі людзі, а была эвакуацыя кудысьці ў глыб Расіі, там засталіся, прыжыліся. Людзі, дарэчы, эвакуяваліся і на захад: Брытанія, Канада, Злучаныя Штаты Амерыкі. Да 2020 года я гутарыў са спецыялістамі з Інстытута гісторыі Акадэміі навук Беларусі, гісторыкі, якія прафесійна даследавалі пытання. І аказалася, што лічба, якая ацэньвалася ў Беларусі афіцыйна, не публічна ў СМІ не прынята было, але афіцыйна, што лічба калабарантаў, якія супрацоўнічалі з нацыстамі, была не меншай за 70 000 чалавек. Мнагавата гучыць, праўда? 70 000. Што праўда, калі саветы пачалі перамагаць і ўжо рухацца ў бок Берліна, многія з гэтых калабарантаў ўжо перабеглі ў партызаны і нават заканчвалі вайну пераможцаў. Ведаеце, часы былі вельмі неадназначныя, вельмі складаныя. Людзям трэба было рабіць выбар у экстрэмальных умовах, рабілі як маглі. Напрыклад, мастак Гусеў, аўтар дызайн-праекту сцяга БССР, лічыце лукашэнкаўская сцяга, як мы сёння называем. Это ж сцяг яго ж не было падчас другой сусветнай вайны. Ён з'явіўся ў 50-х, калі Беларусь трапіла ў ОАН, як рэспубліка, якая панесла вялікія страты ў этой другой сусветнай вайне. Дык вось Гусеў быў жывы, сцяга не было, Гусеў быў у Менску, у акупаваным Менску. І ён, напрыклад, каб выжываць, маляваў партрэты
нямецкіх афіцэраў. Таму сёння хочуць ад Гусева як бы яны адасобіцца, ўжо там што-то прыдумляюць, сам па сабе сцяг узяўся. Узгадваюць толькі пра Матрону Маркевіч з яе гэтым узорам. Але ж вось складаныя часы, складаны выбар, ну што, вайна, адным словам. Што нам важна разумець, хаця б вот такія базавыя рэчы, што вось чаму 9 траўня? Акт капітуляцыі нацыстаў быў падпісаны 8 траўня, і цывілізаваны свет узгадвае без помпаў, узгадвае пра гэту дату перамогі над нацызмам 8 траўня, а саветы вырашылі 9 траўня святкаваць. Это, дарэчы, пастараўся Брэжнеў. І ўвогуле парады, это жудасныя былі падзеі на вайне, там, ну, дзень памяці гэта быў. А з 65-го года пачалі вось гэтыя парады пабеды праводзіць на Чырвонай плошчы. Ну, для чаго это зрабілі? Савецкі Саюз зрабіў. Што, маўляў, вот мы перамаглі нацыстаў. От не было, разумееце, ленд-ліза агромістага, не было антыгітлераўскай кааліцыі, не было другого фронта, саветы перамаглі. Я згодны, што без Савецкага Саюза, напэўна, цяжка было б этой антыгітлераўскай кааліцыі, вось гэтую нацысцкую армаду перамагчы. Але ж і саветы бы не змаглі, проста не справіліся. Ну, вырашылі вось так выпендрыцца, да? Таму вось такая разбежка ў датах. Другі момант, это тое, што калі ў Беларусі пачалася вайна, самае важнае пытанне. Культывуецца, што ў чэрвені 41-го года. Сябры, это хлусня. Актыўныя баявыя дзеянні падчас Другой сусветнай вайны у Еўропе пачаліся ў верасні 1939 года. Вы памятаеце, быў пакт Молатава-Ріббентропа, это ж нацысты і сталіністы, яны ж былі таварышы-хаўруснікі да пары да часу, так? І вось быў напад немцаў на Польшчу, скарылі Польшу, там Савецкі Саюз дапамагаў, і 22 верасня 1939 года у нашым Берасці, ну тады называўся Брест-Літовскі, праводзілі сумесны парад. Ішлі часці вермахта, і за гэтым назіралі часці рабочай сялянскай чырвонай арміі. Это кадры з кінаархіву савецка, іх можна в інтэрнэце паглядзець. Я зараз ставіць не буду. Ставіў у праграме «Карані праблемаў» на Белсаце. Дарэчы, выйшаў выпуск таксама пра Другую сусветную вайну, згадвалі пра сцэнары развіцця падзей. Спасылачку пастаўлю ў апісанні да гэтага відэа, калі хочаце это выпуск ток-шоу паглядзець, што будзе ў Беларусі. Досыць пазнавальны і цікавы, дарэчы. Таму, канешне, не хочуць сёння расейцы, лукашэнкаўцы згадваць, калі ў Беларусі вайна пачалася, так? Пры такіх-то акалічнасцях. Это было такое сяброўства, такое таварыства паміж нацыстамі і сталіністамі, што ўжо працаваў напоўніцу Освенцим, лагерь смерці, ўжо сотнямі тысяч там спрабавалі знішчаць людзей, а гітлераўскія генералы бралі ўдзел у парадах на Чырвонай плошчы ў гонар 1 траўня, першатравеньская дэманстрацыя. Яшчэ ў траўні 41-го года, незадоўга да напада. Таму ўсё ў іх было добра, это вельмі блізкія ідэалогіі. Нацысты, нацызм, сталінізм, это абое-рабое вельмі падобна. Это все трэба разумець. Канешне, больш за ўсіх у этой Другой сусветнай вайне пачалася, якая, дарэчы, у Ціхаакіянскім рэгіёне ў 30-е, калі адносіны высвятлялі Японія, потым хаўруснік Гітлера з кітайцамі. Так? І так вот это все па свеце перарасло. Як зараз можа перарасці вайна ва ўкраіне у Трэцюю сусветную вайну, но больш за ўсіх дасталася беларусам, палякам, канешне, украінцам, напэўна, таксама балтам дасталася. Нам сапраўды вельмі сур'ёзна дасталася. Дарэчы, у Польшы не толькі сталіністаў ненавідзяць, нацыстаў яшчэ больш. Калі ў Беларусі моднае такое слово «калабарацыя», это калі адна фірма зрабіла калабарацыю з другой, напрыклад, нейкую фотасесію, то ў Польшы за слово «калабарацыя» можна атрымаць у лоб. Все, што звязана з нацыстамі, ненавідзяць. Все, это просто табу Польшы. Таксама цікавая такая дэталь, што у Беларусі яно трошкі неяк інакш, што тычыцца тэрміналогіі. Добра, это такія базавыя рэчы пра Другую сусветную вайну, а цяпер, што пасля этого сакральнага параду можа быць у Беларусі?
Нешта будзе, сябры. Сітуацыя складаная, непрадказальная, але ўжо набывае нейкія цікавыя, зразумелыя абрысы. Захад ужо не такі беззубы, захад пачынае разумець. Ужо ж і Пуцін Сі канкрэтна гавораць, вось галоўныя актары вось зла. Яны гавораць пра шматпалярны свет, дзе яны будуць вырашаць долю гэтага света. Ужо атрымліваецца ЗША не звышдзяржава, не сусветны паліцэйскі, а яны будуць вырашаць. І ўсёй заходняй цывілізацыі капут. Ну, у 24 годзе быў указ Пуціна шукаць замежныя тэрыторыі, якія калісьці Расія неправільна прадала, намёк на Аляску. Ну, калі ім будуць здаваць узмацняцца, то яны же на Аляску пойдуць, пра што Зеленскі намякаў Трампу, а тыя не верылі, казалі, што акіян і акіян іх уратуе. Ну, паціху і да амерыканцаў даходзіць. І вось гэты парад перамогі ў Маскве, многія ж прарочылі, што будзе Трамп на гэтым парадзе. План быў такі, каб там быў Трамп, ну і все, каб яны заваявалі цалкам Луганскую, Донецкую вобласці. Нічога не выйшла, канешне, Украіна косткай у горле. Паглядзіце часам на карту, на Расію, на Украіну, ну як украінцы спрацавалі, спынілі гэту расійскую арду, гэтых ванек. Фантастыка, канешне. Ну і такую ролю сусветнага маштабу грае Украіна. Ну, да амерыканцаў таксама нешта будзе даходзіць. У іх не застанецца іншага выхаду, як пайсці на пэўны пералом. А пералом у гэтай сітуацыі гэта хаця б, калі не гаварыць пра бамбёжкі Масквы, як некаторыя прапаноўваюць, хаця б пачаць з дэстабілізацыі Расіі эканамічнай, хоць там ёсць каму Расіі дапамагаць, таварыш Сі, і мілітарнай рукамі украінцаў відавочныя рэчы, і пабачыце, так яно і будзе. І паціху ўжо ва Ўкраіне, вы бачыце, ўжо ўсё, заключылі здзелку па рэдказямельных элементах. Кепскага для Украіны ад гэтага не будзе. Ну, не раздзярбаняць свае алігархі, там і новыя алігархі, а вось нейкая здзелка, ну, не кабальная гэтая здзелка, гэта дадатковыя гарантыі будуць для Украіны, дадатковы інтарэс амерыканцаў. Ужо Трамп і Вэнс гавораць пра тое, што ну, не дамоваздольная падобна на тое Расія, так? Мы тут адхілімся тады ад вырашэння мірнага пытання, но это ж азначае, што будуць дзейнічаць іншымі метадамі. Мілітарнымі метадамі дадуць всю неабходную зброю Украіне і канец. Вот такі будзе ў выніку паварот. Шкада, што это все так доўга цягнецца. Што тычыцца эканомікі? Паглядзіце, вось кошты на нафту. Ужо ж Трамп дыпламатычна пагражае Расіяй, што невыгадная ў цябе, Пуцін, сітуацыя. Кошты ўніз ідуць на нафту. Я магу папрацаваць так, каб яны сталі ніжэйшымі. І калі нафта маркі Юралс расійская, такая эталонная для Расіі вось гэта марка. Яны разлічвалі, што ў 25 годзе цана будзе $70 за барэль. Сёння яна ў межах 55. Вот нельга кожны дзень назіраць, як мяняецца дынамікі цаны. Там санкцыі, відаць, на гэта ўплываюць. І гэтак далей. Нельга, як з маркай Brent. Ну, цана вот у межах $55. Калі яна стане, можаце за гэтым сашыць, ніжэй за 45, это ўжо ніжэй рэнтабельнасці для Расіі. Гэта вельмі сур'ёзныя праблемы, эканамічныя катаклізмы ў перспектыве, сур'ёзны удар па эканоміцы. Рана ці позна все это адбудзецца, так? А працэсы зараз ідуць хутка. І Лукашенка з Пуціним, якія як сіямскія блізняты, но яны трошки от на ход наперад знаходзяцца, так могуць прадбачыць, яны ж разумеюць, на што яны ні за што не пойдуць, якія там кампрамісы, пра што вы. Яны робяць цёмныя справы. Увогуле, што Лукашенка вытварае, это фантастыка. Вы ж помніце яго у 20-м годзе, калі пасля так званых выбараў ён паляцеў у Сочы, сядзеў ось у такой позе перад Пуціним, толькі мяне не скідвай. Ну і глядзіце, што з ім здарылася за гады. Паралельна з пагаршэннем здароўя, наколькі палітычная вага яго падымаецца падчас запісу праграмы «Карані праблемаў» на Белсаце. Павел Мацукевіч, а гэта ж дасведчаны дыпламат, экс-павераны Беларусі ў Швейцарыі, напрыклад. Добра ведаў Макея, у добрых быў дачыненнях, ён кажа, Лукашенко, все, паглядзіце, колькі яны сазвоньваюцца, сустракаюцца. Пуцін ні з кім так, нават са сваімі міністрамі так часта не сустракаецца, як з Лукашенкам. Вельмі важная для яго асоба. З Прыгожаным пытанне дапамог вырашыць. Это ж крытычны момант для Пуціна цалкам сабе мог быць, калі б не Лукашенко. А што ён, ну, увогуле, напад на Украіну? Вы ж разумееце, што тут
Это хлусня, што Лукашенко не ведаў, што тут не абышлось без Лукашэнкі. Глядзіце, каб ён там гэтыя планы, ён же паказваў 4 накірункі нападу. Ён пісаў пра гэтыя накірункі з Беларусі. Магчыма, Лукашенко Пуціна і падбіў на гэтую вайну, на наступ з Беларусі, угаварыў. Таксама такія ёсць гіпотэзы. Ну што ён зараз вытварыў? Вы ўсе ведаеце, што пачалася разварушваецца Пакістана-індыйская вайна. Пакуль такая лакальная вайна ў Кашміры, все сур'ёзна. 2 ядзерныя дзяржавы, агромістае насельніцтва. Індыя нумар 1 у свеце, Пакістан нумар 5. І это патрэбна Пуціну і Лукашэнку, это вайна, каб адцягнуць увагу. 2 ядзерныя дзяржавы ваююць, адцягваецца ўвага Захада, а мы робім тое, што хочам, далей дэстабілізоўваем Захад. Так? Ніхто нас не спыніў. Такі быў план. І гэты план рэалізаваў хто? Лукашенко. Паўгода таму візіт Лукашэнкі ў Пакістан. Я яшчэ тады казаў, запісваў відэа. Абарота гандлёвага фактычна няма. Што ты там робіш? Не расказвайце пра трактары і белазы. Іншыя мэты былі ў Лукашэнкі. Там жа ён сустракаўся не толькі з гэтым прэм'ерам Шарыфам, ягоным братам, а сустракаўся таксама з камандуючым арміяй Асімам Мунірам. Вайскоўцы — это вельмі такія аўтарытэтныя людзі ў Пакістане, не проста так. І вось візіт у адказ у красавіку, менш месяца прайшло. Шарыфы прылятаюць у Менск, і менш за 2 тыдні праходзіць, там расстрэльваюць турыстаў у гэтым індыйскім Кашміры. І все, развязваецца вайна, і зараз не могуць эту справу спыніць. Сур'ёзная сітуацыя. І мне будуць гаварыць, што Лукашенко ролі ў гэтым не сыграў. Ды Лукашенко падбухторваў гэтых шарыфаў зладзіць эту правакацыю. Я перакананы проста ў гэтым. Лукашенко асоба маштабу, там, не ведаю, Мусаліні як мінімум, а то і пераадолець яго можа. Вельмі сур'ёзны гулец і актар, так? Злы геній, я бы так сказаў. Толькі карысці свету няма, адныя гадасці. Шарыфам цікава, так, Пакістан дзяржава з намёкамі на дэмакратыю. Там жа ж быў ягоны брат прэм'ерам, як яго, Наваз Шарыф. Потым малодшы Шарыф стаў прэм'ерам. Яны ж хацелі бы вечна кіраваць. І Лукашенко перадаў пасланне ад Пуціна, што вось мы, вось зла, значыцца, все, шматпалярны мір. І ім, канешне, цікавы Пакістан з ядравай зброяй і такім насельніцтвам. Давайце ў наш клуб, будзем гэтым светам кіраваць разам. Я думаю, вось такі быў план. І абсалютна. А тут у нашым рэгіёне зараз непростая будзе сітуацыя. Лукашенко і Пуцін павінныя пайсці на экстраардынарныя меры. І гэтыя меры звязаныя з Беларусю. І вось тыя 2 базавыя сцэнары, якія я абяцаў. Што будзе ў Беларусі? Ёсць 2 процілеглыя сцэнары, адзін з іх спраўдзіцца. І першы, на які арыентуецца большасць беларусаў. І вось дыпламат Мацукевіч у праграме «Карані праблемаў», дасведчаная асоба, выказаўся, што спадзяецца, што будзе мір, што ён так адчувае, што не будзе агрэсіі з Беларусі, будзе мір, што Беларусь захавае суверэнітэт, і потым будзе пацяпленне рэпрэсіўнага клімату, будзе Беларусь вяртацца ў нармальнасць. Будуць запускацца незваротна працэсы транзіту ўлады, будуць перамены. Вось такім вось чынам, непростым, не так, як многія хацелі, але гэта будзе адбывацца. І многія беларусы гэта разумеюць, разумеюць, таму што многія не бачылі таго, напрыклад, што бачыў я, таму што калі ты бачыш зруйнаваныя дамы, зруйнаваныя населеныя пункты, это мяняе карцінку ўспрымання свету. Калі ты сядзіш за сталом з людзьмі, а праз паўгода большасці з іх ужо няма ў жывых, ці бачыш на ўласныя вочы, у што вылілася гісторыя. Адзін знаёмы набыў у Бучы кватэру, апартаменты. Это ж такі заможнае мястэчка пад самым Кіевам, добрая экалогія. 3-пакаёвыя апартаменты, 90 метраў, прыгожы дом з чырвонай цэглы. А да гэтага ўцёк з Беларусі. Роўна ў ягоныя гэтыя апартаменты трапіла ракета. Увогуле дома гэтага фактычна няма. Тут, калі такое здараецца, калі ты все матэрыяльнае губляеш, разумееш, што можа быць у жыцці і па-іншаму, чым бы табе хацелася. Таму куды Расія дзенецца, агрэсіўная, каб Беларусь была суверэнная, і тут нейкія працэсы пачаліся.
Толькі дэстабілізацыя рассіі наш шанс, іншых шансаў няма. От каб там карэнным чынам справы памяняліся. Таму сёння нам вот другі сцэнар, да якога неабходна быць гатовымі. Трэба сашыць за гэтымі вучэннямі захад 2025. Калі тут у Беларусі на гэта няма ніякіх увогуле патрэбаў. Калі тут у Беларусі пачнуць з'яўляцца, пачнуць канцэнтравацца расійскія войскі, десяткі тысяч людзей, ну хаця людзьмі іх называць, 10 тысяч, десяткі тысяч ваяроў, давайте так скажам, для спробы паўторнага нападу на Украіну. Хоць там цяжка уяўляю, як эту мяжу можна прайсці, там закусяцца на гэтай мяжы вайна лакальная. Ці вот што лягчэй на краіны Балтыі. Латвія, Літва, асабліва Латвія. Ну, то это ж вялікія рызыкі. Перад гэтым гібридная правакацыя там з мігрантамі, як у 21 годзе было. Калі это все будзе рэалізоўвацца, это перспектывы вайны. Што такое вайна? Паглядзіце на Ютьюбе, што стала з Бахмутам, што стала з Марыуполем. Там таксама жылі людзі. У першыя дні вайны я глядзеў відэа, як падалі, як удары наносіліся па мікрараёнах новых. Там відавочна вось нядаўна збудаваныя дамы за вялікія грошы. І вот як это все растрошваецца, так, на этих відэа. Так што такое можа быць, вось Украіна паказвае, і ў Беларусі такое можа быць. Ну а вайна это, ну што это? Это будуць мужчын мабілізоўваць. І не будзе куды падзецца, не будзе куды ўцякаць. Ніякіх шансаў абсалютна. Страшная справа, карацей. Нядаўна адносна у гістарычным маштабе Беларусь была ў эпіцэнтры Першай сусветнай, Другой сусветнай вайны. Вы ведаеце, колькі мы страцілі у насельніцтве. Ну, можа такое паўтарыцца, но гісторыя паказала, што можа паўтарыцца. Другая праблема, што ж это ж усё на Захадзе разумеюць. На Захадзе стратэгіі разумеюць, куды хіліць Расія і якая роля Сі Цзіньпіня, чаго яны хочуць, што такое іхны шматпалярны свет, што яны з Еўропай хочуць зрабіць, якая там дэмакратыя. Все, іншыя ідэалогіі, ідэалогіі кантролю. І, канешне, будуць прадпрымаць меры. А прадпрымаць меры ты Беларусь не абыдзеш. Это ввогуле самае ўразлівае месца для Крамля. Так? Кантроль над Беларусю. Все, тады на Еўропу ты нападаць не можаш. Ні на Балтыю, ні на Польшу. Кантроль над Беларусю. Што Беларусь павінна быць у гэтай еўрапейскай сям'і. Акупіраваць, канешне, ніхто не будзе. І сёння не гатовыя нібыта праводзіць такія аперацыі. А што, калі стратэгічнае рашэнне прымуць у ЗША? Все ж памяняецца. Перакінуць кантынгенты. Украінцы ўжо гатовыя. Так што і такія могуць быць варыянты. Прэвентыўных аперацый па Беларусі, я ў гэтым перакананы, і да гэтага трэба быць гатовымі. І гэта зноў-такі варыянты вайны. Зноў-такі для нашых людзей пагана. Але куды ты дзенешся? Да? У такой вось мы знаходзімся складанай сітуацыі. Зноў-такі я апісваў, што калі вот ужо такая эскалацыя сур'ёзная у 22-23 годзе рыхтавалі ядравыя сцэнары з Беларусі. Вось на выпадак, калі контрнаступ у украінцаў атрымаўся, які дзіўным чынам не атрымаўся, я не ведаю, што это агентура здавала планы, это нейкі дагаварняк, все мусіла атрымацца. Ну вось зацягнулі, стратэгічных памылак нарабілі, амерыканцаў не паслухалі. Не ведаю, но тым не менш тады рыхтаваліся да сцэнара, што все пойдзе па ўкраінскім плане, і планавалі удар тактычнай ядравай зброяй і з Беларусі, і тады ў адказ будуць біць не па Крымлю, каб не эскалаваць, а па Беларусі удараць. Любы запуск любой ядравай ракеты там з падлодкі любой расійскай, это удары па Беларусі, таму што тут важныя станцыі для каардынацыі гэтых удараў у Ганцавічах і Вілейцы. Карацей, складаная, сябры, для нас вот сітуацыя, але ну, вось многае залежыць ад ЗША, якую яны зараз абяруць стратэгію. І Лукашенко разумее, што абяруць стратэгію на дэстабілізацыю Расіі рана ці позна. І вот з гэтыя ягоныя словы, так, да чаго яны? Про то, што вот пацярпіце мяне немножка, новая ўлада і гэтак далей. У момант, калі пачне прыпякаць. І калі не знішчыць Лукашенко, тут рэзка пачнуцца і ўсіх палітвязняў выпусцяць. І нармалізацыя раптоўная з Захадам, давайте, все, мы гатовы і гэтак далей.
тут такія цуды будуць адбывацца. І транзіт улады запусцяць, ну, прынамсі, сам гэты працэс, што вось ён ідзе, канешне, зацягнуты, каб Лукашенко тут жа ўладу не страціў. Вось да гэтага ён рыхтуецца, ён прадбачыць эканамічны крах, і што ў мілітарным сэнсе пачнуцца агромістыя праблемы, і што Лукашенку гэтага раскусіць, і вось да чаго гэтыя словы, і Лукашенко проста шле нам сігналы. Шле нам сігналы публічна. Вось гэта яго хвалюе, ён гэта прадбачыць. Канешне, ва ўсіх гэтых сцэнарах, абмеркаваннях ёсць фактар волі Божай, а волю Божую ніхто не ў сілах прадказаць. І вот это можа быць асноўны момант, але ў кожным разе будучыня будзе шматабяцальнай. Да сустрэчы.